Эгэй, вітаначкі, ваша любимая балаболачка, новая, аўтэнтычная. Сёння мы пагутарым толькі пра сабак і крыху пра катоў. Вось. І так. У Грузіі, я зараз жыву у Батуме, шмат на вуліцы сабак. Без сваёй хаты, без гаспадароў. Вось. І гэта даволі сумна, але і не ведаю, калі-нікалі сабачкі-то прыемныя. Вось. Наогул, я так разумею, што ў Грузіі ці наогул, калі на двары дзесьці шмат сабак, то вельмі не сладка тады катам. Таму што яны тут неяк пытаюцца скрывацца. То есть самыя нейкія зашуганыя жывёліны гэта каты. Таму што яны з дрэва ці з нейкага дома не могуць сысці. Наогул везде сабакі. Адзін крок і цябе няма. Але я бачыў, калі сабачка маленькая нейкая, то можа так стацца, што кот, кацяня рыкне на сабаку, і яна сыдзе. Я тут толькі адзін раз такое бачыў. Вось. Нейкія гукі вы, магчыма, чуеце, таму што сям'я, суботні вечар, і дзеткі не хацят прыбіраць у сваёй комнаце. Гэта частенька прыводзіць да нейкіх гукаў, крыкаў. Вось. Ну, гэта сямейнае жыццё. Вось. Нехта тут яшчэ ходзе. Далей. То есть мы с вами прагутарылі пра то, што вельмі не сладка катам. Наогул спачатку, калі мы прыехалі ў Грузію, усё гэта сабакі на вуліцы, гэта казалася нейкім такім дзівам, таму што ў Беларусі такога няма. То есть там вельмі мала сабак на вуліцы. Вось, а тут іх падкармліваюць, з імі гуляюцца дзеці. Вось, і калі мы прыехалі, у нас, напрыклад, і мы, і дзеткі больш, чым зараз баялись сабак, бо не ведалі, чаго ад іх можна чакаць. Пасля вось уже некалькі год жыцця з сабакамі. Вось. Я, напэўна, магу нешта расказаць вам пра павадкі. Вось, і наогул пагрузіць з чалавечай кропкі назірання тое, як жывецца сабачкам на вуліцы. Дык вось, спачатку, калі мы прыехалі, я спаймаў сябе на мыслі, што сабачкі на вуліцы, яны, напэўна, як я, як наша сям'я. То есть скітаецца па свеце, па вуліцы, каб знайсці нейкае лепшае месца для жыцця. І хочацца утульнага дома і смачнай ежы, але не заўсёды гэта можна атрымаць. Вось, трэба неяк з жыццём змагацца, каб гэтага дабіцца. Вось, і кожная сабака на вуліцы, напэўна, гэта разумее. Вось, і вось нейкае такое люстэрка я заўважыў, калі назіраў за імі. Так, далей. Я ў плане напісаў ЧВК на 10 хвілін. У сабак ёсць такая звычка, што яны выбіраюць нейкую цэль.
Напрыклад, у мяне гэта было разоў, не ведаю, 10, магчыма, болей. То есть ты ідзеш кудысьці. Напрыклад, я іду до магазина. Вось, тебе сустракае сабака, і яна проста ідзе з табой у метры, не ведаю. Вось. А спачатку я не зразумеў, то есть яна ідзе з табой, вось, ну, магчыма, нешта паесці хоча, вось, потым проста адыходзіць, і ўсё, ты больш не бачыш. Але потым я і пачуў, і зразумеў, што сабака да цябе падыходзіць, і яна цябе ахраняе. То есть было так, што, напрыклад, я іду, сабака да мяне падашла, і мы ідзем разам, і нейкія сабакі, якія ўжо дваравыя, мясцовыя, падыходзяць, пачынаюць гаўкаць ці на сабаку, ці на мяне. Вось, яна гаўкае ў адказ і ідзе далей са мной. Вось. І гэта максімальна было, напэўна, хвілін 10-15. То есть яна ідзе не па сваёй тэрыторыі, то есть другія сабакі лаюць на яе, она ідзе і цябе ось ахраняе. Магчыма, за гэта хоча нешта атрымаць, ось, але не заўсёды гэта. Наогул мы на вуліцы проста сабакам паесці не даём, але калі нейкія костачкі ці, не ведаю, суп не даелі, а ён уже амаль спорціўся, то есть тое, што мы не едзім, а сабакі могуць, мы гэта ў нейкай аднаразавай місачцы падносім, вось, ну или дзесьці складваем. Калі я вижу сабаку, то я яшчэ кажу: давай, там смачненькая. Вось, і сабакі гэта едяць, ядуць. Вось, так мы іх падкармліваем. Наогул топ-3, напэўна, тое, што, на што любяць лаяць сабакі. Першае, гэта людзі на мапедзе ці на матацыкле. То есть у нас двор, і там, не ведаю, напрыклад, сабак 10. І калі нехта прыязджае з кур'ераў на мапедзе ці матацыкле, яны абычна ездзяць, вось, адразу все падскокваюць, і як пачынаюць гаўкаць. Вось пакуль не уедзе, напрыклад, з гэтага месца, дзе гэты сабакі адпачываюць, гуляюць. Вось, і у горадзе, дзесьці ў цэнтры, я таксама бачыў, што заўсёды, калі ёсць сабака і ёсць нейкі мапед ці матацыкл, то гэта лаянка заўсёды. Другое месца гэта, напэўна, будзе лесапед. А трэцяе месца, не ведаю, дворнікі. То есть я шмат разоў бачыў, што менавіта дворнікі, то есть на іх неяк лаяць сабакі. Не разумею чаму, но вось гэта так. Далей, то есть, вось павадка сабак, гэта цябе ахраняць, ісці з табой, і гэта, ну, не ведаю, прыемна. Так, далей. Наш маленькі хлапец, ён аднойчы гуляў з сабачкай местнай, суседскай. Вось, то есть яна дамашняя. І ён непонятно было, ці кусануў, ці не кусануў, царапіна нейкая маленькая была, но, напэўна, не да крыві, але неяк гэта трэба было сабачку праверыць. Таму што асноўная праблема, якая можа быць ад сабак, калі яна цябе неяк кусае, то гэта бешенства.
І калі у патрэбны час не зрабіць ін'екцыі, то гэта смяротная хвароба. Таму, калі вас нейкая дваравая сабачка кусанула, напэўна, у 2-3 дні трэба ісці і пачаць калоць сябе нейкі прэпарат ад гэтага бешанства. Вось. І, да нашай гісторыі. Мы думалі, бешанства, не бешанства, як гэта сабачка там нейкія делаюць ёй уколы ад гэтых хвароб розных. Вось. І пайшоў я да суседа. Сусед мне сказаў, што сабачка, за ёй добра даглядаюць, усе там прывівачкі, усё робяць. Зараз паперкі няма. Вось яна дзесьці там на другой хаце, напэўна. Вось, але ўсё добра, не хвалюйцеся. Я пайшоў. А моя каханая кажа, што без паперкі гэта ўсё бла-бла-бла. І насамрэч, калі ў цябе стаўкі такія вялікія, то есть магчымая смерць твайго дзіцяці, то, напэўна, паперка гэта добра, каб цябе паказалі. Вось. Я пайшоў яшчэ раз да гэтага мужчыны. Вось. І кажу, што можна такі паперку. І ён, такі грузін на рускай мове. Мы размаўлялі, ён нармальна размаўляў. Ведаў яе. Вось. І ён казаў, што ты што, мне не верыш? Вось. І я казаў, што не, веру, але вось, баімся, хвалюемся, што гэта, магчыма, хвароба такая смяротная, таму трэба паперка. Вось, ён там пазваніў камусьці. Каханкі, не каханкі, якой-то жанчыне набраў. Вось, яна нас скінула фоткі. Вось, і, ўсё добра. Вось, а потым ён пазваў гэты сусед мяне да сябе у госці папіць кавы, гарбаты. І мы паразмаўлялі. Вось. І ён крыху пагрузіў мяне у свае мыслі наконт гэтай сабакі, якая ў іх была. І я зразумеў, што, магчыма, мы да сваіх дзіцяці не так адносімся і ставімся. Таму што у гэтай сабакі былі нейкія прывіўкі там за 100 еўра кожная. Потым нешта там, якую-то частку бараніны ён пакупаў у мясцовай краме. Нешта яшчэ там пры мяне марозіва сабака ела за місцы. Вось, і наогул нейкія там цацкі, лялькі, там што-то для сабакі было. Вось, і цікава. У нас сабакі нікалі не было. Вось, і цікава, як да яе ставіцца гаспадар. Вось. Далей. Як толькі мы прыехалі ў Грузію, я разумеў, што сабак шмат, і трэба неяк абараніць сям'ю, абараніць сябе пры магчымасці. Вось тут я не знайшоў газавыя перцовыя балоны. Ёсць ад сабак, ад людзей, я, напэўна, аднолькавы. Вось, я папрасіў, тата мне перадаў перцовы балончык. І я яго не выкарыстоўваў доўга. І мы ўжо не заўсёды там клалі яго. У мяне у заплечніку заўсёды з сабой нашу. Але не заўсёды неяк гэты заплечнік бярэш, і неяк так. І мы паехалі з нашага
месца з Батумі вандраваць па Грузіі. Вось, і у якім-то гарадку мы ідзем з маім дружбаном Васіліем. Ідзем, і нейкая заброшка, стройка, і нам трэба проста прайсці яе, каб папасць на другую вуліцу. Вось, і раптам гара, і на гары пачынае лаяць на нас сабака. Вось, прычым, так, ярасна. Наогул сабакі неяк па-разнаму на цябе лаяць. То есть, калі яна проста хав-хав-хав-хав і віляе хвосцікам, гэта як прывітанне. Вітаю, я рада цябе бачыць. Можа, ты нешта смачненькае мне падкінеш? Вось, а калі яна лае больш неяк часта, хвосцікам не віляе і пакрыху пачынае да цябе падыходзіць, вось, заўсёды на цябе глядзя і лае, гэта ўжо званочак, што нешта недобрае можа адбыцца. І вось гэта сабака пачынае лаяць на нейкай гары. Далей там была дзвер, і з-пад дзверы там, напрыклад, 5 сантиметраў была дзірачка, і там яшчэ, напэўна, 3 сабакі, нейкія мелкія, яны вылезці не могуць, але тоже пачынаюць гаўкаць на нас. Ці, я не ведаю, на лаянку той сабакі. Вось, і атрымліваецца, што гэта вялізная такая. То есть, напэўна, калі яе паставіць на заднія лапы, можа, амаль з мяне ростам была. І та гаўкае. Гэтыя маленькія, але яны рабілі атмасферу такой, трохі жудаснай. І вось мы ідзем. Мой дружбан Васілій пытаецца нейкай там ці палкай, ці можна песок узяць у руку і папытацца неяк сабаку спужаць. І яна не адыходзіць, яна лае і падыходзіць, і яна здаровая. Вось, я неяк наперадзе сям'і стаў і успомніў, што ў мяне ёсць балончык. Вось, дастаў балончык, і, собственно, першы раз я выкарыстоўваў гэты балончык. То есть я нават у сабаку не папаў, ён даволі такой сканцэнтраваная струя, то есть бываю балоны, якія сильно пырскаюць усё вокруг. Гэта такія лепш не набываць. Вось, бывае струйка, як вадзяны пісталет, тут таксама цяжка папасць. А гэта ён так тонкая, але уже, то есть лёгка довольно попасть, але не попаў. Вось, то есть собака была неяк далей, чым я мог гэтым балоном да яе даліць, дапырснуць. Вось. Але яна неяк на паўхвіліны, магчыма, перастала лаяць. То есть яна не зразумела, што адбываецца. Вось. Магчыма, да яе крыху далецела, што гэта перцовая смесь не вельмі. Вось, яна неяк цікава так пачынала паглядаць. Я не ведаю, балон ёй быў цікавы ці што. Вось, і вось яна неяк замешкалась, і мы ціхенька дышлі, і ўсё. Яны там больш не гаўкалі, то есть мы вось на іх тэрыторыю зашлі. І не ведаю без балона, як мы. Ну, напэўна, які-небудзь камень трэба было браць. Вось такі быў. Так, далей, як наогул ад сабак, калі яна дзікая і хоча цябе нешта зрабіць, я у Кітаі набываў ультрагукавы адпугіватель сабак. Ну, не ведаю, мой экземпляр ці наогул не працуе зусім. То есть ні адна сабака,
Я ціхенька ўключаў, ні адна сабака не гукнула, ні на мяне нікудысьці не адышла. То есть жыццё працягвалася ва ўсіх сабаках. Я, напэўна, на 10 паспрабаваў, і ультрагукавы дзе-то ляжыць. Вось, тое, што я выкарыстоўваю газовы балончык, гэта для сабак, ну, як і для людзей, вельмі непрыемная штука. І неяк, ну, калі нейкая сабака хоча цябе уцапіць 100%, то, канешне, трэба выкарыстоўваць. Але лепей, я вось пагутарыў з гаспадаром сабакі, якая амаль кусанула нашага малыша, вось, да якой адносіцца як да дзіцяці. І ён казаў, што электрашокер вельмі добра ад сабак, таму што гэта гук рэзкі такі, і азонам пахне паветра. То есть вось гэтыя две штукі, яны любую сабаку адпугаюць, і атрымліваецца, што ты нічога кепскага не робіш. То есть яна проста адышла ад цябе, тое, што цябе патрэбна. Вось, тебе не трэба нікуды цэліцца, да, як з балоном. Ты можаш не папасць. Ці балон у цябе закончыцца. Хаця тут батарэйка можа закончыцца. Але вось, напэўна, электрашокер трэба набыць і замяніць балон. Толькі што электрашокеры, яны даволі вялікія, то есть маленькімі іх нельга зрабіць, таму што там ёсць павышальнік напружання. Але, ну вось, электрашокер. Я вам раю. Далей. Наогул сабакі тут у Грузіі, у іх ёсць у некаторых біркі. То есть гэта на уха і на ушы прычэпліваюць ім гэтыя біркі. То есть гэта пластикавая нейкі такі кругляш. Можа як паменшаная штука, як на каров, на каровак лепіць таксама. Вось. І гэта азначае, што дзяржава яна спаймала гэту сабаку. Неяк я там праверыла, нешта там укалола, магчыма, стэрылізавала, але, напэўна, не, і выпусціла. То есть яна калісьці правяралася, і ўсё было добра. Вось. І ўсё было бы добра, але, напрыклад, вось у нашым раёне, напрыклад, 100 сабак, і з біркамі, ну, добра, калі 10. Ну, няхай 20. То есть адсотак гэтых сабак, якіх праверылі, вельмі маленькі, і мы не раз бачылі цяжарных сабак, якія ходзяць па раёну без бірак, і зразумела, што калі маці ці тата сабакі без біркі, то і дзеткі незразумела, з хваробай, не з хваробай. То есть калі гэтым займацца, то я так разумею, што трэба ўсіх, а калі не ўсіх, так і сэнс гэтым займацца. Наогул тут на вуліцы прикольна, што ёсць хаткі для сабак. І я не ведаю, гэта дзяржава ці людзі зрабілі, але у іх ёсць нумары. Як у хат людзей. Магчыма, там пошту можна прыслаць. То есть, напрыклад, хатка для сабакі на вуліцы, і там нумар 63. Я разумею, што ад 1 до 62 ёсць таксама 10. І нумары, я не думаю, што пісалі бы, калі чалавек зарабіў нейкую хатку сам, то не будзе пісаць нейкую цифру на ёй. Магчыма, гэта таксама дзяржава неяк зрабіла. Вось, але такія хаткі ёсць. І гэта прыемна. Зразумела, што так сабачцы весялее. Так, далей.
цяжкае жыццё самае у сабак, якія жывуць у месцах сезонных. То есть даволі шмат курортных 100% гарадоў. Напрыклад, ёсць на моры у рэкі. То есть я там частенька быў, і там, калі не сезон, то есть гэта з весны па восень. Вось, напрыклад, ранняй вясной ці ўзімку там людзей амаль няма. Там працуе, напэўна, адна крама на увесь, як это, пасёлак, гарадок. Вось, і там ёсць сабакі, і калі ты ідзеш, ты разумееш, што ім-то есці там наогул няма чаго. Таму што заўсёды сабак падкармліваюць людзі, ці неяк з мусарак яны там нешта дастаюць, а калі нет людзей, няма ежы зусім. І ты такі сладенькі ідзеш па вуліцы, а яшчэ калі цёмна, і сабака не адна, іх там некалькі было. Ну вось тут, напэўна, нейкі балон патрэбен. Ці электрашокер. Вось таму вось па нейкім такім месцам сезонным, то есть дзе проста людзей няшмат, вось там, напэўна, з сабой заўсёды патрэбна нешта імець. Электрашокер, каб адпугваць сабак. Калі адну, дык, напэўна, можна і камянём нейкім бросіць, але калі іх 5, ну, гэта ўжо, конечно, можа быць. Ну, так, наогул. Вось так мы на сабак паглядзелі і зразумелі, што калі будзе свой дом, то сабака гэта прикольна. Да. Но у кватэр сабака гэта неяк толькі калі яна маленькая, а маленькія сабакі наогул, нават па дваравым я заўважыў, што чым менш сабака, тым яна больш пісклява і часцей на цябе лаяць, гаўкаюць. І ну, не хочется такую. То есть у нас суседзі, вось у іх маленькая нейкая сабака, я не ведаю якой пароды. Вось яна заўсёды гаўкает. Вось яна вось такая злая, з гаспадаром ідзе, такая гап-гап-гап. Вось аднойчы яна ў пад'ездзе, не ведаю, выбежала за дзверы, і гаспадары не заўважылі. Яна была без гаспадароў. Я яе заўважыў на першым паверсе. Вось, і, ну, казаў ёй па хадзе, вось, паказваў, што дадому адвяду. Вось, і яна ні разу на мяне не гаўкнула. Я у дзверы пастучаў, вось, гаспадары яе адкрылі. Яна вельмі была рада, што вярнулася да хаты, і як толькі яна зайшла ў сваю хату, і яна пачала на мяне гаўкаць. Вось, ёсць тэорыя, што маленькія сабакі, яны эвалюцыйна, яны бы не выжылі, таму яны нейкія такія незразумелыя. То есть сабака, яна ж як жывёліна, да, яна выжывае, калі ты нейкая магутная, ці лоўкая, ці не ведаю, не лаеш на нейкую крупную другую сабаку просто так, таму што тебе хана будзе. Вось. А гэтыя сабакі такія кватэрныя, яны ж без усяго гэтага. То есть, калі выпусціць гэту маленькую сабаку во двор, яна там, напэўна, 5 хвілін пражыве. Таму што дваравыя сабакі, якія ведаюць, што такое жыццё, яны ёй пакажуць. Вось. Такія мае назіранні пра сабак. Наогул, калі сабачка на цябе не лае, а такіх адсотак, напэўна, 99 у двары,
За імі прыемна назіраць. Таму падкармлівайце добрых сабак, не падкармлівайце плохіх сабак. І хай вас не кусаюць ніколі. Все, да пабачэння.